Можа, вы схаваліся ў Афрыцы? А можа, вы тут? Дыназаўрыкі! Добры вечар, сябры мае. Ой, Буслік. Я не Буслік, я лятаючы дыназаўр. Рррр. Страшна? Хутчэй весела, чым страшна. Ну тады прывітанне, феечка. Прывітанне, Буслік. У хованкі гуляеш? Я шукаю Каго? дыназаўраў. Дзе? У нас. А чаму у нас? Ой, якая вы сёння чамучка, феечка. Прабач, Буслік, але я сапраўды нічога не разумею. Тлумачу. Вось кніжка пра дыназаўраў. Тут расказваецца, што хоць яны і зніклі, але пакінулі пасля сябе нашчадкаў. Вось я і шукаю іх паўсюль. Дыназаўрыкі! Феечка, ну дапамагайце. Дыназаўрыкі. Добра, Дына. Стоп! Што, ужо знайшлі? Буслік, ты, пэўна, не дачытаў кніжку. Пакажы. Ну, вось, Ага. калі ласка. Так, глядзім. Нашчадкаў дыназаўраў можна сустрэць дзе заўгодна. Я і кажу. Мгм. Так, слухай далей. Перш за ўсё, гэта птушкі. Верабейкі, ціў-ціў-ціў, нашчадкі дыназаўраў. І сінічкі, і галубы, І буслы. і маленькія буслікі. Яны бяруць свой род ад крылатых дыназаўраў, археаптерыксаў. Археа... Бррр, ніколі б не падумаў. А вось, глядзі, траюрадны прадзядуля самай маленькай птушкі ў свеце — калібры. А гэты калмацік з яркімі пёркамі нагадвае страуса. Так, а яшчэ нашчадкаў дыназаўраў можна сустрэць у цёплых паўночных рэках. Гэта хто такія? Кракадзілы. Ой, якія зубастыя. Так, сапраўдныя драпежнікі. Ай, я хацеў знайсці іх пад шафай. Ой, А маленькую яшчарку ты б не баяўся? А ў яе зубы якія? Маленькія-маленькія. Такіх яшчарак можна сустрэць летам на сонцапёку. А я іх бачыў. Хіба яны таксама сваякі дыназаўраў? Сапраўдныя, што ні на ёсць. Тады я хачу злавіць і пасябраваць з адной яшчаркай. Гэта не так проста. Яшчарка тым, хто хоча яе злавіць, пакідае свой хвост. І што, так без хваста і бегае? Не, у яе потым новы адрастае. Ух ты! А яшчэ сваяком дыназаўраў можна лічыць казачнага змея Гарыныча. О, гэтага злыдню! Ён толькі і ведае, што добрых герояў крыўдзіць. О, агнём іх апякае. Эх, вось бы ў казку трапіць. Тысь, тысь, я б яго, я б з ім мігам справіўся. Тысь, Ну і ну. тысь, а, тысь. Люцікі, званочкі, у мяне ў садочку. Змей. Глядзіце-ка вы, кветачкі нюхае, о, добранькім прыкідваецца. Ну, трымайся, зараз яго змакну вострым мячом. Ой, не трэба. А ты куды? Абараняйся. А я не ўмею біцца, я добры. Добры змей Гарыныч, трэба ж такое прыдумаць. Ніколі Гарынычам не быў. Ты мяне з маім старэйшым братам пераблытаў. А ты хто будзеш? Я змей Дабрыныч. А хіба добрыя змеі бываюць? Не верыш? Ды я ў жыцці і муху не пакрыўдзіў. Вось як. А да нас цябе якім ветрам занесла? Ох, прагнаў мяне з казкі мой злы сваяк Гарыныч. За што? Добры я, а змею быць добрым не належыць. Слухай, а можа, я табе дапамагчы змагу? Як? Мы ўдвух злоснага Гарыныча перавыхаваем, а? Думаеш, справімся? Трэба паспрабаваць. А што? Я згодны. А зараз я цябе цукеркамі пачастую. Мне для добрага змея нічога не шкада. А заадно і мульцік пакажу. Хочаш? А што такое мульцік? Ой, бедненькі дракоша, глядзі. Ну як? Класны мульцік, мне вельмі спадабаўся. О, а вы ўжо і і пасябраваць паспелі. Феечка, а да нас тут добры змей Дабрыныч з казкі ў госці завітаў, і мы з ім ужо пасябравалі. Буслік мне сваю дапамогу прапанаваў, а яшчэ цукерачкамі пачаставаў. Буслік, я табой ганаруся. І ты, Яначка, малайчына. Дзякую. Добра са сваёй роляй справілася. Яночка, дык гэта была ты! Ну, канешне, я! Ты ж хацеў у казку трапіць, вось мы і прыдумалі табе казку. А што? Мне спадабалася. Мы вельмі радыя. Ну а зараз Будзем рыхтавацца да адпачынку. Тварыкі і лапкі мыем, зубкі чысцім. Бацькоў цалуем і ў ложачкі бяжым. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі, і чароўных усім сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю.